сябры, я журналістка Ларыса Шчыракова і аўтарка петыцыі аб ушанаванні месцаў масавых расстрэлаў сярэдзіне 30-х, пачатку 40-х гадоў. Мы зараз з вами знаходзімся ў так званым Шчыкатоўскім лесе. Гэта літаральна на выездзе з Гомеля з правага боку ад Чарнігаўскай шашы. У сярэдзіне 90-х гадоў мінулага стагоддзя па даручэнні Генеральнай пракуратуры тут, на гэтым месцы, адбываліся раскопкі. Археолагі прыйшлі да высновы, што тут з сярэдзіне 30-х гадоў да пачатка 40-х гадоў адбываліся масавыя расстрэлы. Як гэта адбывалася? Ёсць сведчанне відавочцаў, ёсць гістарычныя даследаванні, звычайна людзей, якіх асудзілі да вышэйшай меры пакарання, так званыя тройкі, прывозілі партыямі ў гэты лес, на гэтае месца, над вячоркам. Іх расстрэльвалі якім чынам? Ім стралялі ў патыліцу з пісталетаў, а потым іх трупы скідывалі ў яміны. Тады, ў 95-м годзе, археолагі раскапалі тут усяго толькі 3 яміны. І ў іх апынуліся парэшткі 50 чалавек. У 50-х і 80-х гадах, зноў-такі мінулага стагоддзя, абсалютная большасць палітычных ахвяраў былі рэабілітаваны. Што гэта значыць? Дзяржава прызнала, што яны былі расстраляны без усялякай віны. Зараз 2019 год. І што мы бачым? Апроч гэтага крыжа, ніхто не ведае, хто і калі яго паставіў, гэтае жалобнае месца ніякім чынам не ушанавана. А гэтыя нявінныя ахвяры палітычнага тэрору канца 30-х, пачатку 40-х гадоў ляжаць тут. Не пахаваныя ні па хрысціянскіх, ні па чалавечых нормах, не пад крыжамі і ў трунах, а проста зваленыя ў яміны, а іх косткі валяюцца на зямлі, іх расцягваюць сабакі ды і птушкі. І гэта ненармальна. І калі мы лічым сябе цывілізаванымі людзьмі, гэта ненармальна. Таму я ад імя ініцыятыўнай групы, куды ўваходзяць грамадска-палітычныя актывісты, журналісты, гісторыкі, краязнаўцы, музыкі, заклікаю вас паставіць подпіс пад петыцыяй аб ушанаванні гэтага месца, месца масавых палітычных расстрэлаў канца 30-х, пачатку 40-х гадоў. Калі злачынства не названа злачынствам, а ахвяры не пахаваны належным чынам, злачынства працягваецца.